Владимир Семенович, по гэтай аповесці трэба здымаць кіно. І я хочу быць яго рэжысёрам. Што гэта? Вас чакае фантастычнае падарожжа. Менск, мир. Хотим. Будем с нами. Станешь вольным и незалежным. Замак, царква 16 стагоддзя. Стой, не забивай мяне! Пачнецца сапраўднае дзікае паляванне. Ну что скажете, а? Володя, что скажешь? А вы сами теперь як? Спите спокойно. Налево. Налево? Да. О, что же. А я лягу, прилягу. Что? Гэта песня гультаёў. Ой, Косю, мой Косю, чаму ж ты не весел? Володя, гарэлкі і закусі хапае. Мы ж толькі пачалі. Дарэчы, ордэн твой яшчэ не абмылі. А вы, хлопцы, ўсё ніяк не наясцеся, не нап'яцеся і не абмыецеся. Володя, ты куды? Володя, куды ты? Володя! Ты ошалел? За тобой нібы чорт гнаўся. Можна і так сказаць. Ты нікога не бачыў? Не. А кого тут быть? Весь Минск за беседным столом чакае ювеляра. Ходим, орден твой замочим. Замочым, кажаш? Ну? Гэта можна і тут. Ты что, это ж оригинал. Дубликатов не выдают. Цяпер ён дакладна замочаны. А ці маглі б вы ўзяць і гэтак замачыць у свіслачы ордэн дружбы народаў? Ён быў выдадзены нашаму герою прэзідыумам Верховнага Савета СССР за заслугі ў галіне савецкай літаратуры і ў сувязі з 50-годдзям з дня нараджэння. Што гэта быў за чалавек, які так легкадумна ставіўся да высокіх савецкіх узнагарод? Владимир Караткевич нарадзіўся 26 лістапада 1930 года, памёр 25 ліпеня 1984. Адзін з самых вядомых беларускіх пісьменнікаў 20-го стагоддзя, стваральнік беларускага гістарычнага дэтэктыву. У сваіх раманах, аповесцях, апавяданнях, вершах, п'есах і кінасцэнарах адным з першых паказаў беларуса сапраўдным суперменам, праўдзівым рыцарам, арыстакратам, моцным як фізічна, так і маральна. Аўтар класічных твораў
Дикое поляванне караля Стаха, каласы пад сярпом тваім, Христос прызямліўся ў гародні, ладдзя роспачы. Проходьте, сядайте. Я ему телефоную, пишу листы, телеграммы отбиваю. Я увесь Минск на уши поднял. Послухай, ты надо мной як черная хмара нависаешь. Буду называть тебя пан Чорнахмар. Ты называй ты меня хоть Чорномором. Але повинен отгукаться, коли ты потребный. Ось гляди. Чуешь? Так что, бачишь, часом и помолчать корыстно. Твои жартики все. Знакомьтесь. Молодой талановитый режиссер. Владимир Семенович, я вырос на ваших книгах. Я и бачу. Ого, які цибаты. Буду называть тебя пан Цыбатовский. А что ты пишешь? Другую частку колосов. И как вам удается без помарок все начисто писать? Володя, якія колосы? Ты ж ведаешь, что все, литерально все чекают от тебя нового сценара. Сценара? Что, так уже и усе. А что ты думал? Може, нават сам? Ён асабіста са мною гаварыў. Ты ведаеш, як ён можа гаварыць. Маўляў, Караткевіч, менавіта Караткевіч, каб пісаў сцэнар, а вось малады таленавіты наш рэжысёр, ён будзе здымаць фільм па ім. Для меня это большая честь. О, як. Мы спазняемся, Володя. Сцэнар трэба было аддаць яшчэ на мінулым тыдні. Але там пайшлі насустрач. Яны гатовыя перанесці тэрмін здачы. І зараз ад цябе патрабуецца толькі напісаць заяўку. Пан Чорнахмар, не тлумі ты мне головы. Скажи, про что я повинен написать? Я ему пишу листы, телеграммы. Ты нават не читаешь мои ни листы, ни телеграммы. Ты не ведаешь, про что писать. Зараз я тебе зачитаю, про что. Сам просить. Каб фильм был про современную Белоруссию, про то, как она расцветает, как ударными темпами развивается машиностроение, как развивается сельское хозяйство, как развивается... Нечто зашмат какаў. Ты скажи, что на конт дикого полявання чуваць? Володя, ты як дзіцё малое, якое дзікае паляванне? Зараз народу патрэбныя фільмы, у якіх будзе адлюстроўвацца слаўная сучаснасць, а не гэтыя парослыя мохам бабуліны легенды пра балотных прывідаў. Сам так і сказаў, я зараз пагляджу, што Караткевіч можа не толькі пісаць свае байкі, але і руку трымае на пульсе сучаснасці. І самае цікавае, асабіста патрэбна, каб было паказана пра рост сельскай гаспадаркі. Про круглые коровники и их пераваги над шестикутными писать не могу. Ну, я в этом не специалист. Опыту не маю. Не блазной. Владимир Семенович, а это что? Кептюр ваўкалака. Правда? Угу. О, прабачце, яснавяльможныя паны Чорнахмар і Цыбатоўскі, але здаецца мне, што тэлефануе дама сэрца майго. Князь Владимир слухае. Яна. О, не, кажыце, не маўчыце, яснапанна, не прымушайце пакутаваць мяне праз сваё маўчанне. Як наша вандроўка адмяняецца? Прызначылі рэпетыцыю? Такой бяды. Бяру гэты клопат на сябе. Валеру Раеўскага я ведаю як аблупленага, так што ён мне не адмовіць. Збірайцеся і праз гадзінку чакаю вас у сябе. Не паспееце сабрацца, ды прыязджайце хоць у касцюме Евы.
У мяне і ў гуме, і ў цуме знаёмыя загадчыцы вам вокамгненна найшыкоўнейшыя строі падбяруць. На чым поедем? Пан Чорнахмар, ты на машыне? На машине. Найлепшы ў вялікім княстве экіпаж з найспрытнейшым фурманам і найвярнейшым пажам чакае вас. Володя, накинь ты выдурняться. Паслухай, пане Чорнахмар, я хоць калі-небудзь выдурняўся? Вось за такое не грэх і на двубой выклікаць. І тады шляхецкая шабля вырашыць, хто з нас ілгаў. Але часу няма. Сёння ў нас субота, Суббота. выходная. Так. Вы уявіць сабе не можаце, панове, як вам пашанцавала. А? Пашанцавала? Ну, бо вас чакае фантастычнае падарожжа. Менск, мір, замак, царква 16 стагоддзя з анучым у пана Францішка і пані Уршулі, якія яшчэ Каліноўскага памятаюць і ваўкалака бачылі. Ваўкалака? Что вы говорите? Пан Цыбатоўскі, ну паслухай, я хоць калі-небудзь табе хлусіў, га? Ну во, а там, можа, калі пашанцуе, дык яшчэ у возеры, што каля замка, яшчэ і русалак спаткаем. Русалок? Так, все. Ты идешь? Ничего, Евдокимович, может... Эй, Давайте, а? Что давайте? Ведь интересно. Что интересно? Ты, Валера, на який-небудь би завод з'їздив би, на Білас, або на Білорусь Калій. Матеріалу би для свого фільму набрав би. Так сколько можно туда ездить? А тут экзотика. Пан Чорнахмар, а ты ж хочаш, каб пра твае шасцікутныя кароўнікі пісаў менавіта я? Начальство хоче. О, слухай, а што ты скажаш начальству ў панядзелак? Вось, мне нічога не будзе, бо мае дэтэктывы там чытаць любяць, а ты па шапцы атрымаеш. А вось калі паедзем, то не ведаю. Можа, табе і ўдасца як-небудзь мяне ўгаварыць. Шантажист. І ён часцяком ездзіў у вандроўкі, вот па палесе асабліва, і любіў расказваць, вот зноў жа выдумляючы пра гэтыя вандроўкі, які тут народ, які ён разляволены, які ён свабодны таксама, які ён, і які ён да ўсіх прыязны, вот як мы зайшлі аднойчы ўночы да нейкага, вот ён маскоўскаму журналісту пры мне распавядае, вот мы з Мікляем зайшлі ўночы аднойчы ў адну хату, і нас паклалі на лепшае месца і накармілі, значит, лепшым, што ў хаце было, і пачаставалі. У вас дзе-небудзь пад Масквой хто-небудзь уночы адчыніў бы дзверы, гасцям накарміў бы. І ён уяўляў жыццё як дар Божы, як унікальнасць, якой магло не быць, і стараўся жыць напоўніцу. А напоўніцу ты можаш жыць насамрэч толькі калі адчуваеш сябе свабодным, ну хоць бы ўнутрана, незалежным ад тых абставін, у якіх цябе гэта жыццё паставіла. Володя, ну сябры чакаюць, іх холодна, а? Сябры, яны мне больш нагадваюць п'яную шляхту за беседным сталом у Дубатоўка. О, ходім, дарэчы, за твой фільм яшчэ не пілі, ну. За мой фільм? А ты ведаеш, што менавіта пасля фільму яны пачалі да мяне з'яўляцца? Хто? Ты і праўда хочаш пра гэта ведаць? Хацеў паказаць вам асілкі дубы, што яшчэ Грунвальд памятаюць, талудамі бы гарматныя ядры. Але пан Чорнахмар, відаць, нас іншую дарогою павёз. Ніводнага дуба не бачу. А якое іншае? Як сказаў, так і еду. Затое паглядзіце, які прыгожы бярозавы гай. Пан Цыбатоўскі, табе не здаецца, што наша яснапанна вунь да той бярозкі падобная? Не рассмотрел, очень может быть. Но вы же эстэт. Чалавек, які зняў фільм «Чырвоны агітатар» Трафім Глушкоў, павінен імгненна адзначаць цудоўна. Вам
понравился мой фильм. Такая тоненькая, пяшчотная, бясконца прыгожая. Вы мяне бянтэжыце, Владимир Семенович. Толькі ніякіх Семеновичаў. Няма ў нашых традыцыях такога звароту. Вы моя преукрасная княгиня Бярозка, я ваш князь Владимир. Володя, что это за слово-то у тебя такое? Преукрасное. Не дуры ты, дзяўчыне, галаву своей сярэднявечнай лухтой. Ці ж панна Бярозка лічыць нашу гісторыю лухтой? Ведаеце, я нават пакуль не прачытала ўсе вашыя кніжкі, нават і не ведала, што ў нас такая багатая мінуўшчына. Асабліва дзікае паляванне запала ў сэрцы. Я 5 разоў перачытвала. Я ж менавіта пасля вашых кніжак і перайшла на беларускую мову. Вы бачыце, пан Чарнахмар, чым цікавіцца сучасная моладзь? Скоро перакрыжаванне, куды ехаць? Вунь каля таго старадаўняга дуба, які пасадзіў яшчэ адзін з уладароў мірскага замка, сам пані коханку, мы заварочваем. Ужо скора. Пан Францішак і пані Уршуля чакаюць нас. А вы читали «Дикое полявание короля Стаха»? Нет. Немагчыма оторваться. Спасибо. Я прочитаю обязательно. Самая популярная и резонансная рэч з написаных Караткевічам — это аповесць «Дикое поляванне караля Стаха». Яна напісана ім яшчэ ў маладосці, фактычна, калі ён вучыўся у Кіеўскім універсітэце. Гэта, значыць, 50-55 год. Надрукаваная яна ўжо, праўда, была пазней, у 64-м, у часопісе «Маладосць». І вось што да папулярнасці Караткевіча. Я выпісваў часопіс «Маладосць», я прыходжу яго забіраць са скрыні, а скрыня ўзламаная. Часопісу няма. Гэты часопіс на маіх вачах да сцёртасці зачытваўся. Яго чыталі паўсюль, у аўтобусах, у электрычках, у доме актора, які тады называўся у народзе акторскім «Мутным вокам», дзе ў асноўным выпівалі і распавядалі пра тое, ну кожны пра тое, які ён геніяльны, сядзелі за сталамі, пілі гарэлку і чыталі Владзіміра Караткевіча. Калі мы сёння задаемся пытаннем, ну вось хоць бы пра апошнія падзеі, пра жнівеньскую рэвалюцыю, як гэта ўсё сталася, як узнікла, і калі мы адказваем, што ніяк, вот раптам, выбухова, ні з чаго, як бы ніякіх перадумоў не было, неправда. Ну, неправда. Вось гэтыя вось хлопцы і дзяўчаты, якія сёння выходзяць на вуліцы, на плошчы, і яны дзеці тых людзей, якія выхоўваліся на Караткевіча. І яны выхавалі так сваіх дзяцей. Так што па таму ўплыву, які аказаў Караткевіч на грамадства, на грамадскую свядомасць, на нацыянальную свядомасць, я не ведаю ў беларускай літаратуры роўных яму. Сейчас бы искупаться. Не раю. Не раю пану Цыбатоўскаму гэта рабіць. Русалкі могуць заказытаць. Погодите, а откуда вы знаете? Шляхетны род Цыбатоўскіх нават у міры ведаюць. Знаёмцеся, панове, гэта і ёсць яснавяльможны пан Францішак. А гэта ягоная жонка пані Уршуля, пан Францішак, захавальнік мірскага замка, ды царквы ўсыпальніцы Мікалая Цудатворцы, дзе былі пахаваныя апошнія гаспадары замка, святаполк мірскія. Князь Владимир вялікі жартаўнік. Адкулісь велічнага замка засталіся адны руіны. А царкву камуністы, бальшавікі ператварылі ў сметнік. Товарищ Францішак, ці як вас там?
кіньте вы гэту антысавецкую прапаганду. Яснавельможны пане, не звяртайце ўвагу на старога ёлупня. Ну які з яго прапагандыст? Яго нават у атрад Каліноўскага на сур'ёзныя заданні не бралі. Ну, бавоча, вы што? Запрашаю ўсіх у нашу хаціну. Володя, што гэта за цырк? Нельга адмаўляцца. Ты ж ад самай раніцы, пэўна, нічога не еў, га, пан Чарнахмар? Пачастунак тут ого-го-го які. Правда, дорогой, не чипали вы таким, ну, очень есть хочется. Хадземце. Пошли. Хадземце, запрашаю ўсіх дарагіх гасцей. Чым багаты, тым і рады. Запрашаем. Калі ласка, заходзьце. Ничего себе. А то, вы толькі гляньте, каўбаскі вялікалітоўскія, вушы япручыныя. Тут пірог капусны па палескім рэцэпце, гарбуз запечаны з мёдам, агурочкі, грыбочкі салёненькія, а гэта перапёлка пушчанская. Ну, стравы для волатаў. Давай, браце, сілкуйся. Это нашыя продкі не дурныя былі. Зямля ім пухам. Угу. А это что? Паводле старажытнага звычаю госці мужчыны павінны пачаставацца гэтым нябесным нектарам. Ну, панове, шляхта мы альбо хто? Не крыўдзіце гаспадароў, нельга адмаўляцца. Тост. Гіене баяцца, сабаку вішчаць, свінні рыцца ў гноі сваім, а льву патрэбны калючы гушчар, родны край і свабода ў ім. Хорошо сказано. П'ю за тое, каб нам сярод родных лясоў не вішчаць, не дрыжаць, не крывіць, бо ўсе мы тут не з гіен і не з псоў, бо мы сапраўднай крыві. Володя, ты просто ператаміўся, перапрацаваў. Вось і трызніца, чорт ведама што. Яны мне не даруюць. Гэта здрада. І я мушу за гэта адказваць. Хто не даруе? Якая здрада? Ну, цябе ўсе любяць. Ты ж жывы класік. Твоімі кнігамі вон вся Беларусь зачытваецца. Іх з бібліятэк крадуць. Ды і фільм выйшаў. А які поспех? Ну, весь свет прагучыць. Ты правда нічога не разумееш? А іншы раз ён абсалютна цвяроза глядзеў на наша жыццё. І так было часцей, на тое, што ў ім адбываецца. І быў і сумным, і прыгнечаным, і вось у гэтым стане ён не знаходзіў. Як і многія ягоныя сябры, як і Стрэльцоў, Барадулін. Дарэчы, лепшыя літаратары не знаходзілі іншага выйсця, як сесці да стала і кольнуць чарку. Пакінем пана Цыбатоўскага і пана Чарнахмара у абдымках усемагутнага Марфея. Я хачу, панна Бярозка, расказаць вам адну гісторыю пра гэтае месца. На пачатку 20-го стагоддзя пасяліўся ў замку князь Міхась Святаполк Мірскі. Палац ужо тады быў напаўразбураны, але князь аднавіў яго і любіў ладзіць там застоллі, на якіх яму прыслужваў
Што гэта? О, панна Бярозка, не што, а хто, але чакайце, не ўсё адразу. На гэтых застоллях прыслужваў яму Мурын з Цейлона, Джон Перейра. Вельмі палюбіў яго князь, даў яму зямлю, шмат грошай, нават ажаніў яго з мясцовай прыгажуняй Геленай. Але нядоўга радаваўся шчасцю Мурын. Чаму? На дзень нараджэння князю прывезлі экзатычны падарунак тасманійскага сумчатага ваўка. Паставілі залатую клетку. Звер выглядаў спакойным і рахманым, але калі клетку адчынілі, у яго нібы шатан усяліўся. Ён кінуўся на князя. І калі б не мужны Перейра, загінуў бы той бясслаўнай смерцю. Забіў Мурын гэтага ашалелага драпежніка, але і сам быў смяротна паранены. А Гелена, як даведалася, у возера кінулася, ды людзі кажуць, русалкай стаў. Які жах. У народзе пагалоска пайшла, што Мурын у ваўкалака перакінуўся. Ён нападаў у ваколіцах замка на моцных і смелых дзецюкоў, каб іх таксама ў ваўкалакаў ператварыць, каб сабраць сваё войска. А на што яму войска? Ну бо злы быў на князя, што з-за яго жыццё сваё загубіў. Кажуць, што цяпер ён таксама пачынае новае паляванне збіраць, каб пайсці ў паход ужо на сённяшнюю ўладу, што прыгнятае беларусаў. Прошу дараваць, але ж моя работа сачыць, каб які злодзей не ўбіўся сюды. І ганяць ваўкоў, бо гэтым летам іх распладзілася жах. Вы не баіцеся ваўкалакаў? Панна Бярозка, я спадзяюся, магу адрозніць выццё ваўкалака ад скавытання звычайнага ваўка. Не абражайце старога Францішка. А князь Уладзімір такі жартаўнік. Ага. Позднюю ночью, с бяссілымі зорамі, стылымі, калі ў глыбокіх дварах паміраюць вятры, сеў на вакно чалавек з кажановымі крыламі, месяц і зоры гусцеючым ценем закрыў. Тут. Я Елена. Тут нарадзілася. А скуль ёсць слаўны пан Цыбатоўскі? Из Минска. Чаму не по-нашаму гаворыш? Не по-нашему. Извини. То есть, пробач. Хто ты такая чараўніца? Я тая, хто хоча зрабіць цябе свабодным. Дык я свабодны. Свабодны? Складваў і зноў выпростваў ён крылы маўклівыя. З іх вандраванняў мірзорных счышчаючы пыл. Крылы як веер былі, як паніклыя косы аліваў, і як пагаслых ад стомых камет пацямнелых снапы. Что ты со мной робишь? Хотим. Будем с нами. Станешь вольным и незалежным. Будем разом с тобой вандраваць на тых, хто здрадзіў. Час вялікага палявання ўжо хутка. Пан Цыбатоўскі,
Ну куди ж ви у ніч у костюмі Адама? Вода ж холодная. Застудите себе самое дорогое. Ну, пошли у хату. Я отвар на травах приготую. Что? Это была русалка. Подалось. Моя жартовница з тутейших. Жартовница? Пойдемте. Ну, что я хіба русалку от дівки звичайної не одрозну? Ну, не кривдите. Не кривдите, пані Вуршолю. Ходім. Надокучила, пані Чорнохмар, собаче життя прислужницьке. Хіба таким повинен бути лёс сапраўднага мужа? Это сон! Ты живешь у вечным сне и правды бачить не хочешь. Стой! Стой, не забивай меня! Почнется сапраўднае, дикое полявание. У тебя есть шанс выбрать, с кем будешь. Вовколак! Я бачу вовколака! Вовколак був! І знов ти дзвіни закрив, лиску в хату спустив. Пан Чорнохмар, вы не хвалюйтеся. Лыска, гэта лыска, ён добры. Ён сваіх не кусае. Не хвалюйтесь. Гэта з непрывычкі. Гэта з кожным першы раз бывае. Ціха, ціха. Ну, спі ціше. Што ты? Тихо, тихо, тихо. Ну что? Ведаеце, сёння я кепска спаў. Снілася усялякае. Такое адчуванне, што я трапіў у твор з вашымі героямі. Няважна. Пад самую раніцу я пачаў чытаць «Дикое поляванне караля Стаха». Владимир Семёнович, па гэтай аповесці трэба здымаць кіно. І я хачу быць яго рэжысёрам. Вось так раптам вырашыў? Так. Толькі ўяві, пане Цыбатоўскі, які можна зняць фільм. Змрок, жудасць, балота, людзі, якія як прывіды, што страцілі ўсялякую надзею на ўласную свабоду. Тыран, які як вурдалак, смокча кроў з народа і трымаецца пасінелымі кіпцямі за гэтую зямлю, а? З лясоў выходзяць ваўкалакі. З азёр і рэк русалкі. Надыходзіць час дзікага палявання. І пасярод гэтага адзінокая бедная Надзея Яноўская, апошняя з роду, якой пагражае немінучая смерць. Якую сыграе наша слаўная Бярозка. Я была б шчаслівая. Цудоўны выбар. У вас і мова беларуская выдатная, а фільм павінен быць зняты толькі па-беларуску. А потым з'яўляецца сапраўдны герой. А нам так не хапае сапраўднага героя. Я абавязкова здыму фільм па гэтай аповесці. Абавязкова. Пане Чорнохмар, даруй, мы загаварыліся. Дык пра што я там павінен быў пісаць? Пра кароўнікі. Забудься. Ну, ось бач, як все цудоўна атрымалася. Няхай не адразу, але фільм твой выйшаў. І паглядзі, які поспех, а?
Поспех. Прэм'ера фільма «Дзікае паляванне караля Стаха» адбылася 2 красавіка 1980 года. Фільм стаў падзеяй не толькі ў Савецкім Саюзе, але і на Захадзе. Крытыкі Амерыкі, Канады, Францыі, Італіі параўноўвалі стужку Рубінчыка з лепшымі карцінамі Роджера Кормана, Жана Ролена, Жака Турнёра. Фільм стаў лаўрэатам мноства прэстыжных міжнародных кінафестываляў ва Францыі, Італіі, Бельгіі, Канадзе, ЗША. Поспех відавочны. Тады чым быў незадаволены Караткевіч? Уладзімір Караткевіч меў складаны шлях у кінематограф. Ягоны фільм «Жыццё і ўзнясенне Юрасябрачыка» ляжаў на паліцыі, нягледзячы на шматлікія пераробкі. І таму ён вельмі з вялікім хваляваннем чакаў пастаноўкі і экранізацыі «Дзікага палявання караля Стаха». Першапачаткова ён быў адзіным сцэнарыстам гэтага фільма, але пасля шматлікіх сцэнарна-рэдакцыйных радаў і вялікай крытыкі ў ягоны бок, у тым ліку Іван Шамякін крытыкаваў Караткевіча, казаў пра шматслоўнасць, пра няпэўнасць герояў, пра непрафесіяналізм Караткевіча. Вымушаны былі зрабіць 2 са-сцэнарысты і другім далучыць рэжысёра будучага, гэта Валерыя Рубінчыка. Ішла размова нават пра тое, каб з Масквы выклікаць Ігара Балгарына, вядомага ва ўкраіне і ў Расіі сцэнарыста і пісьменніка, заслужанага дзеяча культуры, каб ён за 6 дзён у Менску перапісаў сцэнар Караткевіча. Але да гэтага не дайшло. Сітуацыя, у якую трапіў Караткевіч, была досыць зняважлівая для яго, і яму балела, што яго самога выключалі з працы над уласным сцэнаром уласнага фільма. Чым ты незадаволены, Владимир Семёнович? Галоўную ролю мусіла сыграць Бярозка. Выбранная актрыса, она больш вопытная. Она киногенічная. Врэшце рэшт, она гаворыць без беларускага акценту. Владимир Семенович, поверьте, так значительно лучше. Без акцента! Без акцента! У фільме не засталося нічога беларускага. Ні мовы, ні зместу. Володя, мы не здымаем нацыяналістычны фільм для купкі адшчапенцаў. Ад майго арыгінальнага сцэнару вы не пакінулі ні радка. Володя, радуйся, што цябе ўвогуле пакінулі з аўтарам. Хіба ты не памятаеш, якія прэтэнзіі былі да твайго сцэнарнага опусу? Я зараз прачытаю. У аповесці быў заладжаны паслядоўны сюжэт, а сцэнарый гэта хаатычны пераказ аповесці. Няправда. Я прадоўжу. Не пераконвае спроба пад легенду пра пракляцце роду Яноўскіх пакласці вялікую нацыянальную ідэю, што памірае найлепшы беларускі род, і паставіць у цэнтр княжаскі беларускі род. А гэта ж ідзе як дух сцэнарыя. Гэта недапушчальна, Володя. Недопустимо! Недопустимо! Чорнахмар! Я попрошу, без мянушак. Владимир Семенович, извините, но в вашем сценарии были сцены очень эстетичные. Гулянка у Дубатовка, например. Вообще, мне кажется, что не надо показывать монстров. Все эти волколаки, русалки, к чему? Современной молодежи интересно другое. Вось, было б больш практычна, калі б кіно само дапамагло б стварыць фільм. Тут мы больш паверылі б нашаму маладому таленавітаму рэжысёру, які стане сусцэнарыстам. Нельга, немагчыма патрабаваць ад пісьменніка быць таленавітым ва ўсіх жанрах і асабліва ў кіно. Нельзя! Нельзя! Я не разумею, Володя, што ты ад нас хочаш? Мы ж не выклікалі таго маскоўскага профі, які мусіў цябе змяніць. Праўда? Ну, праўда. Хацелі, каб усё было на ўзроўні, каб гэты маскоўскі профі ўзяў усё ў свае рукі. Але мы пайшлі табе насустрач. Пра кароўнікі ты не пісаў. Экранізацыю твайго рамана, які, дарэчы, палюбіў увесь Саюз, ты атрымаў жа ж, Володя! Ну атрымаў жа ж, чаму ты маўчыш, атрымаў!
Неблагий подарунок на твое 50-годие, чи не так? Владимир Семенович, ну ведь правда же, хорошее кино получилось. Ну что скажете, а? Володя, что скажешь? Что скажешь? Что скажешь? Что скажешь? Хлопцы, а вы сами теперь як? Ну, спите спокойно. Не боитесь дикого полевания? Теперь разумеешь? Ай, Володя, ну все говно, а ты... А я оказался таким же. Я допустил гэта. Ай, кинь ты. Слухай, я хоть и крыху пьяный, а я на машине. И что? А то я! Давай зараз зладим новое подорожье до пана Франтишка и пани Урсули. А? Ну, ее не бояться. Собаку вещать, Свиньи рыться в гнои свои. а льву потребный колючий гушчар. Родный край и свободу им. Уладзімір Караткевіч цярпець не мог, калі яго называлі рамантыкам. Бо не ляжаў на канапе мроечы, а рабіў вялікую нацыянальную справу, ператвараючы кожнага, хто чытаў яго кнігі, у беларуса. А наперадзе нас чакаюць сустрэчы з новымі героямі лабірынтаў беларускай культуры, у кожнага з якіх свая таямніца.